Михаил Андреевич Бутянов нарадзіўся ў 1914 годзе у вёсцы Охар Чэрыкаўскага раёна Магілёўскай вобласці. Вучыўся добра, і яму прапаноўвалі прадоўжыць навуку пасля школы ў Хоцімскім педвучылішчы. Але ён адмовіўся і пайшоў працаваць у калгас, а затым, пасля перарыву, паступіў у Крычаўскае дашкольнае педагагічнае вучылішча, якое скончыў у 1938 годзе і быў накіраваны на Гомельшчыну ў Бархоўскі дзіцячы дом. Адпрацаваў там выхавацелем, пасля чаго абласны аддзел народнай адукацыі перавёў Михаіла Бутянова ў Рэчыцу з загадчыкам навучальнай часткі у дзіцячы дом нумар 3, а на пачатку 1940 года прыйшла павестка на вайсковую службу. Вайну Михаил Андреевич сустрэў ужо вайскоўцам. Ён 1,5 года адслужыў у 3-м чыгуначным палку ў Новабеліцы пад Гомелем. Меў званне малодшага сяржанта і ўвосень павінен быў дэмабілізавацца. Калі аднойчы, чэрвеньскай раніцай, у небе над Баранавічамі закружылі варожыя самалёты, падраздзяленне паспешліва эвакуіравалася. Пасля перафарміравання Бутянаў апынуўся ў 17-м асобным дзяжурным батальёне, у складзе якога змагаўся пад Барысавам, у Нечай, пад Бранскам, папалі ў пякельны кацёл акружэння. Выбрацца Михаилу Бутянову не ўдалося. Трапіў у палон разам з сотнямі таварышаў. У лагеры ваеннапалонных было невыносна, многія паміралі ад голаду і холаду. Михаил паспрабаваў уцячы, злавілі, прывялі назад. Зноў аднавіў спробу ўцёкаў. Атрымалася, выжыў, дабраўся да роднай хаты, а там насупраць жыве нямецкі староста, суседзі злева і справа паліцаі. Яго папярэдзілі: звяжашся з партызанамі, знішчым усю сям'ю. Але ж як інакш жыць? З партызанамі, вядома ж, знаўся. Пазней расказваў сам Михаил Андреевич. Хадзіў у суседні пасёлак нібыта да стрыечнай сястры, а на паўдарозе сустракаўся з хлопцамі, расказваў ім усё, што бачыў сам. У 1943 годзе, калі Чэрыкаў вызвалілі савецкія войскі, Михаила Бутянова зноў мабілізавалі. Так пачалася яго другая вайна, яшчэ больш суровая. 1944 год. Савецкія войскі гоняць ворага на захад. Часць, у якой ваяваў Бутянов, фарсіравала Днепр. Затым давялося прарывацца праз нямецкі фланг па бязлесай 100-метровай паласе. Тады хлопец нават не адразу зразумеў, што яго скасіла куля. Рэзкі боль у нагу, аказалася яна раздроблена. Другая куля трапіла ў плячо. Шпіталь. У санбатаўскую палатку, дзе ляжаў Бутянов, трапіў снарад. З усіх выжыў толькі ён. Ты шчасліўчык, двойчы выжыў, скажа пасля камандзір узвода. Колькі не змагаліся ўрачы, выратаваць нагу не змаглі. Пасля шматлікіх аперацый у пасляваенны ўжо час прыехаў на заходнюю Беларусь, на Астравеччыну. Тут жаніўся, выгадавалі з жонкай Вандай Лявонцівнай дачку і сына, дачакалі ўнукаў. Завочна скончыў настаўніцкі інстытут і ўсе гады працаваў настаўнікам, дырэктарам школы. Нязменная моц духу, абсалютная сціпласць заўсёды вылучала Михаила Андреевича як сапраўднага інтэлігента.